Неба зацягнутае смугою і моцны пах гару ў Менску. У МНС заспакойваюць, што ў сталіцы пажараў няма. А распаўсюд смуроду і дыму называюць наступствамі пажараў у лясах і на балотах. Буйныя пажары здарыліся ў Крупскім раёне Менскай вобласці і на Альманскіх балотах. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, у эфіры «Аб'ектыў» Анастасія Русецкая. Запрашаю на галоўнае інфармацыйнае выданне. Памідоры ў 2 разы даражэйшыя, агуркі амаль напалову. Чаму так імкліва растуць цэны на харчы і як на гэта уплывае рэгуляванне? Говорить о том, что цены перестали регулироваться, либо вышли из-под контроля, я бы не стала. Трамп супраць Гэрыс. Першыя дэбаты. Хто лідаруе і як пасля выбараў зменіцца палітыка США ў дачыненні Беларусі? Непрызнанне Лукашэнкі, дыпламатычная палітычная ізаляцыя, працяг ціску. На крок бліжэй да забароны. Камісія Сейму Латвіі ў справе нацыянальнай эканомікі ухваліла папраўку ў закон, датычны аўтаў з беларускімі нумарамі. Ёсць верагоднасць, што закон будзе прыняты не на карысць беларусаў. На жаль, грамадская думка ў Латвіі за забарону. Інфляцыя ў жніўні запаволілася, калі параўноўваць з ліпенем. А калі параўнаць з паказнікам гадавой даўніны, то рост цэнаў у Беларусі перакрочыў 6% чырвоную рысу, вызначаную Нацыянальным банкам. Гэта адбылося неўзабаве пасля заявы Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю пра тое, што рэгуляванне цэнаў у краіне дае плён і спраўна выконвае свае мэты. Юля Цяльпук. Таматы, гуркі і аліўкавы алей – адна з самых простых салатак на беларускім стале. І ўсе ейныя складнікі – лідары ў росце цэн на харчы. Таматы больш чым у 2 разы, аліўкавы алей на 80% і на 44% падаражэлі гуркі. Грушы, морква і грэчка сярод сезонных харчоў, якія наадварот упалі ў кошце. Если мы посмотрим именно на ситуацию в прошлом году, сравним с ситуацией в этом году, то в августе прошлого года также было замедление цен, то есть они снизились по отношению к июлю 2023 года, но снизились более существенно, нежели это произошло в текущем году, 2024. Паўплывалі і сусветныя кошты на харчы, якія мы завозім у Беларусь. Напрыклад, цана на каву на сусветным рынку узляцела ўдвая. У выніку харчы ад жніўня летась да жніўня сёлета падаражэлі на 7,3%. Нехарчовыя тавары амаль на 4,5% і на 6% паслугі. Агулам жнівеньская інфляцыя на 0,1% больш, чым урад і Нацбанк планавалі атрымаць па выніках года. Говорить о том, что цены не перестали регулироваться, либо вышли из-под контроля, я бы не стала. То есть надо посмотреть, как это будет в сентябре-октябре, когда этот сезонный фактор по плодовочной продукции, он снизится. Разгуляцца інфляцыі не дазволіць пастанова нумар 713, што адміністратыўна рэгулюе цэны на шэраг тавараў. Сацем чыноўнікі гэта падаюць под салодкім соусом. Все, что делается у нас в экономическом плане, в принципе, это делается для народа. Сохранен экономический потенциал, сохранены узнаваемые наши бренды, создаются новые сферы, новые отрасли деятельности. Але рэнтабельнасць і прыбытковасць кампаніяў зніжаецца ў многіх секторах экономики, у машинобудаўніцтве и харчовой промысловости, девелоперской и іншых галинах. Когда такое жесткое регулирование сохраняется, оно в любом случае приводит к определенным перекосам. И мы видим что это ухудшает работу или условия работы предприятий, компаний. Это создает, опять-таки, иллюзию такого благополучия для населения. Многія беларусы перажылі падзенне ілюзіяў, калі дэвальвацыя з'ядала іхныя зберажэнні. Таму, хто не давярае эканамічным абяцанням рэжыму, паступае слушна, кажа прадпрымальнік і вядоўца праграмы «Атмасфера» на Белсаце Александр Кнырович. Адной з магчымасцяў ён лічыць датэрміновае выкарыстанне сродкаў дзяржпраграмы «Сямейны капітал». Тое, што яны намагаюцца выкарыстаць і атрымаць за гэта што-то рэальнае ў выглядзе квадратных метраў, гэта сведчыць аб тым, што яны знаходзяцца ў добрым стане псіхічнага здароўя.
і разумеюць, што праз 18 год можа ўжо не быць ні беларускай дзяржавы ў гэтым выглядзе, як зараз яна есть, ні гэтых грошай, якія зараз выплачваюцца ў беларускіх рублях. Ці гэтыя грошы будуць уже не эквівалентам 10 тысячам долараў, а, напрыклад, там 100 доларамі. Для шматдзетных сем'яў адкрылі 140,5 тысяч дэпазітных рахункаў сямейны капітал. Датэрмінова, то бок да 18-годдзя дзіця, сродкі вывелі 63% карыстальнікаў. Перадусім на паляпшэнне жыллёвых умоваў. Юлія Цельпук, Белсат. 6 мільёнаў рублёў на пабудову флагштоку ў Воршы і амаль 23 мільёны на рэканструкцыю аўтапарку ў вайсковым гарадку на Гомельшчыне. Гэткія сумы выдаткоўваюць з бюджэту на ідэалогію і патрэбы войска. Пры гэтым мясцовыя жыхары маюць патрэбу ў аб'ектах сацыяльнай інфраструктуры. Аліна Скрабунова. У Гомлі шукаюць падрадчыкаў для рэканструкцыі вайсковай часткі 5525. За ўзвядзенне станцыі тэхабслугоўвання аўтаў, кантрольна-тэхнічнага пункту, запраўкі і гаражоў на 82 аўтамабілі абяцаюць амаль 22,5 мільёны рублёў. Журналісты выдання «Флагшток» падлічылі, што за гэтыя грошы можна пабудаваць 2 дзіцячыя садкі або невялікую школу ці паліклініку. Большая очередь идет на детские сады, на школы, на социальную инфраструктуру, то есть то, чего не хватает. И на это денег, к сожалению, пока в бюджете нету, не заложено. Долгострой, как восточный обход, опять же, средств нету, хотя проект должны были сдать еще лет 8 назад. Сёлета на Гомельшчыне пачалі будаваць вайсковы гарадок і полігон. Іх кошт перавышае 420 мільёнаў рублёў. Гэткай неабходнасцю ў аб'ектах, відаць, абумоўленая патрэбамі размяшчэння вайсковага кантынгенту. Ледзьве не ад пачатку паўнамаштабнага ўварвання Расіі ва Ўкраіну зброеныя фармаванні перыядычна сцягваюць да паўднёвай мяжы. С точки зрения целесообразности, понятно, что не очень оно адекватно смотрится как социальная инфраструктура. Но с учетом позиции, то, что проводит Беларусь в помощь российским войскам и военной тематике сейчас расход бюджета, то оно, в принципе, гармонично вкладывается в эти расходы. Улады укладаюць грошы і ў ідэалогію, прычым маштабна і паказальна. Гэтак у Воршы збіраюцца паставіць флагшток за амаль 6 мільёнаў рублёў, што складае прыкладна траціну ад дэфіцыту ў бюджэце. Усім кіруе ідэалогія, а не натуральная мэтазгоднасць, не дзейнасць у інтарэсах грамадзян, а спроба спадабацца вышэйстаячаму кіраўніцтву. Таму пытанне ідэалогіі, на іх траяцца велізарныя сродкі, на інфраструктуру, на рэальныя патрэбы жыхароў застаюцца толькі астаткі. Яшчэ адзін флагшток, як сцвярджаюць мясцовыя ўлады, для павелічэння патрыятычнага выхавання і значнасці дзяржаўных сімвалаў у насельніцтва усталююць у Віцебску на лета. У колькі ён абыдзецца бюджэту, не паведамляюць. Не змагло паўплываць на рашэнне ўладаў і стаўленне гараджанаў, якія выступалі супраць велічэзнага флагштоку на адной з гарадскіх плошчаў. Тыя рашэнні, якія прымаюцца ў Мінску, яны прымаюцца да выканання ў рэгіёнах. А ў нармальнай дэмакратычнай сістэме все павінна дзейнічаць наадварот. Тыя грошы, якія трацяць мясцовыя ўлады, яны збіраюцца з падаткаў ад жыхароў іх гарадоў, мястэчак, раёнаў, ад прадпрыемстваў, якія маюць абавязак плаціць падаткі ў бюджэт. І якраз такі людзі павінны ўплываць на прыняццё рашэнняў. Праўда, не заўжды планы ўладаў ажыццяўляюцца. Гэтак у горадні не знайшлі падрадчыкаў у межах тэндару на ўзвядзенне флагштоку на Савецкай плошчы. 3 удзельнікам сёлета адмовілі. Ці то з прычынаў неадпаведнасці арганізацыі класу складанасці аб'екту, ці то праз тое, што не прыйшлі да згоды наконт тэрмінаў і зменаў у праекце. Аліна Скрабунова, Белсат. Павел Усаў пракаментаваў заяву Паўла Латушкі пра гатовасць кінуць выклік Лукашэнку на выбарах 2025 года. Палітолог зазначыў эмацыйнасць такой заявы і тое, што дэмакратычныя сілы дагэтуль не маюць стратэгіі на будучую электаральную кампанію. Напярэдадні падчас сустрэчы з чыноўнікамі і сілавікамі Лукашенко заявіў, што калі апаненты рэжыму хочуць браць удзел у выбарах і змяніць краіну, то павінныя прыходзіць і змагацца ў выбарчай кампаніі, цытата, без вуліцы, без кулямётаў і без санкцыяў. Канец цытаты. Павел Латушка ў інтэрв'ю праграме «Вот так» заўважыў, акурат сам Лукашенко і нясе адказнасць за гвалт у краіне і накладзенае на Беларусь міжнароднае абмежаванне.
Я хочу сказать ему, это он убийца, он бандит, он трус, потому что он никогда не выполнит тех условий, о которых я сказал. Я готов победить его на выборах даже за границей, если он меня зарегистрирует и, главное, обеспечит международное и национальное независимое наблюдение на всех избирательных участках. Его победит не Павел Латушко, его победит белорусский народ. И таких белорусов огромное количество, достойных, которых он держит в тюрьмах. Тех, кто способен кинуть ему вызов и победить его. Палітолог Павел Уса у сваю чаргу зазначае, у той час, калі рэжым рыхтуецца і выбірае дату чарговых выбараў, дэмакратычныя сілы не маюць магчымасці паўплываць на сітуацыю ўнутры краіны. Фактычна такая моўная перапалка слоўная паміж Лукашэнкам а Латушкай, якая па сутнасці не ўплывае ні на што. Трэба прапаноўваць нейкую стратэгію. Так. Стратэгію дзейнасці, перш за ўсё, ўнутры Беларусі. Гэтай стратэгіі дзейнасці на сённяшні дзень не мае, быць не можа, бо краіна задаўлена. Апеляцыйны суд Сербіі адмяніў рашэнне аб экстрадыцыі беларускага рэжысёра і актывіста Андрэя Гнёта, аднак пакінуў яго пад хатнім арыштам. Пра гэта паведамілі адвакаты Андрэя Гнёта. Цяпер справа чарговы. Трэці раз вернецца на разгляд у вышэйшы суд Белграду. Гэтае рашэнне магло быць апошнім, і суд мог прыняць рашэнне аб тым, каб яго не экстрадаваць, але гэтага не зрабіў. Суд мог прыняць таксама рашэнне аб тым, каб яго экстрадаваць, але, дзякуй Богу, гэтага таксама не зрабіў. Суд прыняў даволі такую бяспечную для сябе пазіцыю, пры якой, канешне, найвышшую цэну плаціць Андрэй, які ўсё яшчэ знаходзіцца пад хатнім арыштам. Трэба будзе чакаць наступнага суда, гэта вышэй суд Белграда. Колькі чакаць невядома, колькі гэта будзе цягнуцца таксама невядома. З аднаго пункту гледжання добрыя навіны, з другога пункту гледжання выглядае так, што ў Сербіі нібыта здымаюць фільм «Тэрмінал», у якім незразумела, колькі Андрэй Гнёт будзе жыць у Сербіі і будзе гэтага чакаць. Кандидаты на прэзідэнта США, рэспубліканец Дональд Трамп і дэмакратка Камала Гэрыс сышліся ў дыскусіі. Тэледэбаты прайшлі менш чым за 2 месяцы да выбараў кіраўніка краіны. Па выніках сустрэчы Гэрыс атрымала ўхвалу ад большасці гледачоў. Акцыі Трампа абрынуліся амаль на 19%. Ірына Юрыева. Першае рукапацісканне паміж кандыдатамі на прэзідэнцтва США. Першае з 2016 года. Экс-гаспадар Белага дому, прадстаўнік рэспубліканцаў Дональд Трамп і віцэ-прэзідэнтка краіны-абранніца дэмакратычнай партыі Камала Гэрыс сустрэліся на перадвыбарчых дэбатах і ўпершыню асабіста. Дэбаты прайшлі ў нацыянальным цэнтры вывучэння Канстытуцыі ў Філадэльфіі, штаце Пенсільванія, які лічыцца адным з ключавых падчас будучых выбараў. Дыскусія заняла 90 хвілінаў. Асноўны час апаненты прысвяцілі ўнутрапалітычным пытанням, у тым ліку сітуацыі ў эканоміцы, легалізацыі абортаў і міграцыйнай палітыцы. Пры гэтым выказванні і Трампа, і Гэрыс базаваліся не на развязванні гэтых праблемаў, а на ўзаемных абвінавачваннях. Да, наверное, две причины. С одной стороны, такая негативная поляризация, с другой стороны, оба политика видели это частью своей тактики, частью своей стратегии, упирать как можно больше именно на действия президентских администраций, с одной стороны Трампа, с другой стороны Байдена. Падобную рыторыку апаненты захавалі і падчас абмеркавання замежна-палітычных пытанняў. Прынамсі, Дональд Трамп заявіў, што Камала Гэрыс, як віцэ-прэзідэнтка, не перадухіліла агрэсіі Расіі супраць Украіны. Гэта вайна не павінна была пачацца. Яна, Камала Гэрыс, была эмісарам. Яны паслалі яе на перамовы з Зяленскім і Пуціным, і яна гэта зрабіла. А вайна пачалася праз 3 дні. Дональд Трамп чарговы раз паўтарыў, што зможа спыніць вайну, калі пераможа на выбарах. Заявіў пра добрыя стасункі з Пуціным і Зяленскім, але так і не раскрыў свайго мірнага плану. У сваю чаргу Камала Гэрыс адзначыла важнасць вайсковай дапамогі, якую Украіна атрымала ад США і НАТО. Інакш Пуцін сядзеў бы ў Кіеве і глядзеў бы на астатнюю Еўропу, пачынаючы з Польшчы. І чаму б вам не расказаць 800 000 польскіх амерыканцаў проста тут, у Пенсільваніі? Як хутка вы ад гэтага адмовіцеся? Дзеля добразычлівасці і таго, што вы лічыце сяброўствам з вядомым дыктатарам, які з'есць вас на абед. Нельга абсолютно однозначно говорить про то, что
Трамп будзе настойваць на тым, каб Украіна здалася, капітулявала перад Расіяй. Не, але гэтая невыразнасць, яна таксама стварае непэўнасць. І краіны не ведаюць, і краіны у Европе не ведаюць, што чакаць, Украіна не ведае, што чакаць, беларусы не ведаюць, што чакаць. Затое, адзначыў Валер Кавалеўскі, можна прадказаць, якое будзе палітыка Вашынгтону адносна рэжыму Лукашэнкі незалежна ад пераможцы прэзідэнцкіх выбараў. Як мінімум можна чакаць працягу той палітыкі, якая склалася пасля 2020 году, то бок непрызнанне Лукашэнкі, дыпламатычная палітычная ізаляцыя, працяг ціску. Гэта пры умовах таго, што ў Беларусі захоўваецца статус-кво, захоўваюцца палітычныя зняволеныя, рэпрэсіі працягваюцца, і Лукашенко працягвае падтрымліваць Расію ў вайне супраць Украіны. Перамогу ў тэледэбатах гледачы аддалі ўсё ж Камале Гэрэс. Дзейную віцэ-прэзідэнтку падтрымалі 63% з іх, а Трампа толькі 37%. Харрис выступала на этих дебатах получше, причем начиная от какого-то банального языка тела, да, она первая подошла, пожала руку Трампу. Напомню, Байден ни в 2020, ни в 2024 году этого не делал. И она уверенно достаточно держалась. Когда Трамп выступал, она часто так поворачивалась, смотрела на него. Аднак пераканаўчасць і ўпэўненасць Гэрэс ды перавага ў апытаннях не гарантуюць ёй перамогі на выбарах 5 лістапада. Зараз мы павінны яшчэ пачакаць некалькі дзён, каб прайшлі пэўныя апытанні ў амерыканскім грамадстве, не толькі увогуле ўражанне амерыканскага грамадства ад гэтых дэбатаў, але увогуле рэйтынгі кандыдатаў, як выбаршчыкі прагаласавалі бы зараз. Затое ў сваім выбары, падобна, вызначылася знакамітая спявачка Тэйлар Свіфт. Пасля дэбатаў поп-дзіва заявіла пра намер аддаць голас Камале Гэрэс ды ейнаму паплечніку Тыму Уолзу. Адпаведная публікацыя ў інстаграм-акаунце Свіфт набрала ўжо больш за 7 мільёнаў падабаек. Я галасую за Камалу Гэрэс, бо яна змагаецца за правы і справы, што, на маю думку, патрабуюць воіна, які адстойвае іх. Я лічу яе упэўненай у сабе і таленавітую лідаркаю, ды веру, што мы здолеем дабіцца значна большага ў гэтай краіне, калі намі будзе кіраваць спакой, а не хаос. Наступныя дэбаты кандыдатаў на прэзідэнцтва США могуць прайсці ў кастрычніку. З такой прапановаю выступіла каманда Камалы Гэрэс. У штабе Трампа наконт імавернай другой дыскусіі пакуль не адказалі. Ірына Юрыева, Белсат. Наймаштабнейшы тэракт у гісторыі чалавецтва. 23 гады таму на вежы блізнятай сусветнага гандлёвага цэнтра ў Нью-Йорку ўчынілі атаку баевікі тэрарыстычнай арганізацыі Аль-Каіда. Ахвярамі тэрарыстаў тады сталіся амаль 3000 чалавек. Пераносімся на Манхэттан. Хвіліна маўчання на Манхэттане. Штогод амерыканскі мегаполіс пагружаецца ў цішыню 11 верасня, у гадавіну тэракту, які змяніў свет. Сёлета мінула 23 гады, як 19 узброеных ісламскіх тэрарыстаў захапілі 4 пасажырскія самалёты Боинг авіякампаніяў American Airlines і United Airlines з 246 асобамі на борце. Ужо праз гадзіну захопнікі скіравалі адзін з іх на паўночную вежу сусветнага гандлёвага цэнтру ў Нью-Йорку. Ад сутыкнення ў будынку пачаўся пажар. Усе тыя, хто быў вышэй за 90-й паверх, апынуліся ў вогненнай пасцы і не мелі шансаў на выратаванне. На вачах ратаўнікоў і мінакоў людзі выскоквалі з вокнаў. На той момант ніхто з відавочцаў не падазраваў, што гэта самы маштабны тэракт у гісторыі чалавецтва. Але неўзабаве ў суседнюю паўднёвую вежу гандлёвага цэнтру урэзаўся другі самалёт. Усяго праз гадзіну пасля ўдару перакрыцці вежаў не вытрымалі тэмпературы гарэння авіяцыйнага паліва. А 10-й раніцы паўднёвая вежа абрынулася. Яшчэ праз паўгадзіны не стала і паўночнай. У той жа час трэці захоплены самалёт урэзаўся ў будынак Пентагону. Загінулі 125 чалавек. На 4-м рэйсе пасажыры далі баевікам супраціў. У выніку гэты самалёт упаў у поле ў Пенсільваніі за 15 хвілінаў лёту ад Вашынгтону.
Ахвярамі атакі 9 верасня 2001 года агулам сталіся амаль 3000 чалавек. 24 асобы дагэтуль лічацца зніклымі без вестак. Адказнасць за тэракт узялі на сябе баевікі арганізацыі Аль-Каіда і яе лідар Усама бен Ладен. На загад прэзідэнта Джорджа Буша-малодшага амерыканскія войскі ў кастрычніку 2001 года распачалі на тэрыторыі Афганістану маштабную антытэрарыстычную аперацыю «Нязломная свабода». Усаму бен Ладена знайшлі і ліквідавалі толькі праз 10 гадоў у Пакістане. Александр Баразенко, Белсат. Расейцы пачалі контрнаступ у Курскай вобласці. Сведчанні пакуль супярэчлівыя, аднак выглядае, што расейцам удалося перакінуць праз водныя перашкоды дадатковыя сілы ды выбіць ЗСУ з шэрагу населеных пунктаў. Z-каналы паведамляюць пра інтэнсіўныя баі за паселішча Снагасць. У Кіеве ж адбываецца саміт Крымскай платформы, дзе ўкраіне могуць дазволіць біць заходнімі ракетамі ў глыб тэрыторыі Расіі. Уладзіслаў Корсак. Расійцы спрабуюць контратакаваць у Курскай вобласці. Паводле Z-ваенкараў яны маюць пэўныя поспехі. Гэтак расійскім войскам удалося пераправіць бранятэхніку праз раку Сейм, ударыць у адзін з флангаў ЗСУ ды заняць некалькі сёлаў у Коранеўскім раёне. Афіцыйны Кіеў гэтых падзеяў пакуль не каментуе. Наступ расейцаў, аднак, пацвярджаюць праект Дыпстэйт і эксперты Украінскага цэнтру бяспекі і супрацы. Мы спачатку на гэта і разлічвалі, што гэты наступ пачнецца, таму што калі мы зможам тут стаць у глухую абарону і знішчаць расійскія войскі, якія наступаюць, яны хутчэй за ўсё не зменяць тактыкі, не будуць шкадаваць асабовага складу, то тыя рэзервы, якія расейцы акумулявалі для ключавых удараў на ўсходзе нашай краіны, ім давядзецца адтуль перакідаць, пераглядаць свае планы. Адначасова ў Кіеве праходзіць саміт Крымскай платформы, запушчаны ў 2020 годзе дыпламатычнай ініцыятывы ўкраіны для вяртання акупаванага расейцамі Крыму. Ва ўкраінскую сталіцу прыбылі прэзідэнты шэрагу краінаў еўразвязу, а таксама міністр замежных справаў Вялікай Брытаніі Дэйвід Лэм і дзяржсакратар ЗША Энтані Блінкен. Акрамя ўласна анексіі Крыму абмяркоўваюць супрацьстаянне паўнамаштабнай расійскай агрэсіі. Для ўкраінскага боку адзін з асноўных вайсковых прыярытэтаў – атрымаць дазвол ад саюзнікаў біць заходнімі ракетамі ў глыб расійскай тэрыторыі. Раней Энтані Блінкен заявіў, што не выключае такой магчымасці. У нашай зоне паражэння апынуцца мінімум 184 вайсковыя аб'екты, камандныя пункты, склады боепрыпасаў, навучальны цэнтр розных сілавых структураў Расіі. Гэта і ўзброеныя сілы, і Расгвардыя, і памежнікі, ФСБ ды іншыя сілавікі. Таксама ў зоне паражэння апынуцца да 20 расійскіх аэрадромаў, з якіх пастаянна ўзлятаюць Су-34, Су-35 і тэрарызуюць Украіну кабамі. Паводле эксперта, прыскорыць патрэбнае ўкраінскаму боку рашэнне можа і перадача Іранам балістычных ракетаў Расіі. Мы папярэджвалі Тэгеран публічна, мы папярэджвалі Тэгеран у прыватным парадку, што гэты крок будзе азначаць рэзкую эскалацыю. На парадку дня саміту Крымскай платформы і магчымыя мірныя перамовы паміж бакамі канфлікту. Паводле Владзіміра Зеленскага, важную ролю ў гэтым павінен адыграць другі саміт міру, які папярэдне мае адбыцца сёлета ў лістападзе, яшчэ да прэзідэнцкіх выбараў у ЗША. Запрасіць на яго плануюць і прадстаўнікоў Расіі. Крэмль жа, аднак, праз заявы Пяскова і Шайгу дэманструе негатовасць да мірных перамоваў. Прынамсі, пакуль ЗСУ застаюцца ў Курскай вобласці. Безусловно, должна идти речь о некоем размене, и здесь, в том числе, к сожалению, если быть реалистом, нужно понимать, что это очень долгие переговоры, даже в случае прекращения огня, и все равно речь пойдет о размене территориями, тем более после Курска. Паводле апытання фонду дэмакратычнай ініцыятывы з больш як 2000 рэспандэнтаў дзеля сканчэння вайны прызнаць за Расіяй акупаваныя ёй украінскія тэрыторыі цяпер гатовыя толькі 9%. Больш за 30% лічаць, што мірныя перамовы з Расіяй можна весці толькі пасля вызвалення ўсіх захопленых земляў. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Прадукцыю Беларусь-Калію прадавалі ў гэтак званыя Данецкую і Луганскую народныя рэспублікі. Пра схему супрацы беларускага калійнага гіганта і непрызнаных рэспублік распавядаюць журналісты-расследаваннікі праекту «Бюро Медыя».
Як сведчаць атрыманыя журналістамі мытныя звесткі, Беларусь калій 5 гадоў з 2017 да 2022 прадаў ДНР і ЛНР каля 10 тысяч тонаў мінеральнага канцэнтрату галіту, або, як яго называюць, тэхнічнай солі. Рэчыва выкарыстоўваюць для ачышчэння вады ды як сродак ад галалёду. Продаж ажыццяўлялі праз фірмы-пасярэдніцы, а таксама праз наўпроставыя дамовы паміж Беларусь каліем ды гэтак званымі ўрадамі ДНР и ЛНР. У 2020 годзе Беларусь калій наўпрост паставіў у Донецк там больш за 3,5 тысячи тонн тэхнічнай солі на суму больш за 265 тысяч долараў. А атрымальнікам у мытных дэкларацыях пазначана Міністэрства будаўніцтва жыллёва-камунальнай гаспадаркі ДНР. То бок фактычна наўпрост выйшлі пастаўкі. Абмежаваннем для беларускіх аўтаў быць пастанавіла камісія ў справе нацыянальнай эканомікі ў латышскім сейме. Цяпер слова за парламентарамі гэтай краіны. Што пагражае беларусам, якія цяпер у Латвіі разам са сваім транспартавым сродкам або хочуць туды на ім прыехаць, разбіраўся Ян Федарович. Зарэгістраваныя ў Беларусі аўты трэба вывезці з Латвіі або перарэгістраваць у тэрмін да 31 кастрычніка. Гэтак пастанавіла камісія Сейму ў справе нацыянальнай эканомікі. Законапраект у чацвер 12 верасня мусяць зацвердзіць дэпутаты. Мы зараз камунікуем і з прадстаўнікамі міністэрства і прадстаўнікамі ў парламенце. Ёсць верагоднасць, што закон будзе прыняты не на карысць беларусаў. На жаль, грамадская думка ў Латвіі за забарону максімальную, ну і палітыкі следуюць гэтай грамадскай думцы. Прадугледжана, што прыехаць у Латвію зможа толькі невялікі шэраг аўтаў з беларускай рэгістрацыяй, які падпадае пад выключэнні. Сярод іх, напрыклад, аднакратны транзіт праз тэрыторыю краіны. У выпадку парушэння правілаў улады Латвіі змогуць канфіскоўваць аўты ў беларусаў, як гэта робяць, напрыклад, з кіроўцамі, якія былі ў нецвярозым стане. Канфіскаваныя ў іх транспартавыя сродкі перадаюць на патрэбы ўкраіны. Абмежаванне датычна аўтамабіляў з беларускай рэгістрацыяй неўзабаве пачнуць дзеяць таксама ў суседняй Літве. Там спасылаюцца на санкцыйны пакет еўразвязу, прыняты 29 чэрвеня. У пытанні аўтаў захады супраць грамадзянаў Расіі і Беларусі ў ім уніфікаваныя. Тут трэба всім разам працаваць, і беларусам у выгнанні, і беларускай дыяспары, і меншасцям тлумачыць, што абмежаванні супраць беларусаў не павінны быць прыраўняныя да абмежаванняў супраць рэжыму. Калі мы хочам пакараць Лукашэнку, караць трэба ў першую чаргу тых, хто з ім звязаны, дзяржаўныя прадпрыемствы, і пры гэтым падтрымліваць звычайных грамадзян. Суседняя Польшча ўезд аўтаў на беларускіх нумарах пакуль дазваляе. Праўда, у салоне мусіць прысутнічаць уладальнік транспартавага сродку. Тая ж Латвія гранічыць і з Расіяй, мяжуе і з Расіяй, і з Беларусю, і ў яе адчуванне небяспекі мусіць большае, чым у той жа Польшчы. Менавіта з гледзяшча нейтралізацыі гэтай небяспекі і прымаюцца такія рашэнні. Акрамя таго, кабінет міністраў Латвіі падоўжыў да канца года рэжым узмоцненага кантролю на мяжы з нашай Украінай. Аналагічна паступілі і ў Польшчы, дзе працягнулі на 90 дзён дзеяння буфернай зоны на памежжы з Беларуссю. Згодна з польскім міністэрствам унутраных справаў, за амаль 3 месяцы існавання буферная зона даказала сваю эфектыўнасць і дазволіла зменшыць колькасць спробаў незаконнага мінання мяжы на 64%. Ситуация ускладняется, ситуация обостряется, и зразумела, что суседи на захад от Беларуси робяць вот такие дзеянні. Цікава, что на этом фоне министр замежных справ Беларуси Максим Рыжанков объявил, что в Беларуси рыхтуецца некая конференция по пытанню змагання з этой незаконнай міграцыяй. Між тым, Нямецчына ад 16 верасня уводзіць узмоцнены кантроль на ўсіх сваіх межах. Ад мінулага года ён дзеяў на межах з Аўстрыяй, Польшчай, Чэхіяй і Швейцарыяй. Новыя абмежаванні, меркавана, дапамогуць даць рады з нелегальнай міграцыяй. Як гэта паўплывае на сітуацыю з гібриднымі атакамі на мяжы Беларусі і ЯЗ, пытанне пакуль адкрытае. Ян Федарович, Белсад. Груша па-радзівілаўску і чызкейк, як у 18 стагоддзі. У Вільні ў межах тыдня беларускай культуры прайшоў мастер-клас прыгатавання старадаўніх дэсертаў. Шляхецкія прысмакі і іх рэцэпты ў нашым матэрыяле. Асцярожна, ён можа выклікаць жаданне паласавацца на ноч.
сырнік па-радзівілаўскі. Гэта 218 стагоддзе, і вельмі цікава, як ён рабіўся. Тут было вельмі шмат тварагу і вельмі шмат яек. Напрыклад, на 700 грам тварагу ішло 5 яек. Цукру, да рэчы, было не шмат, дзесьці усяго грам 50. Туды дадаваліся разынкі, туды дадаваўся міндаль. На сённяшні дзень, параўноўваючы гэту шляхетную кухню, я ж таки бачу, што это такая у трендзе сённяшняга дня, таму што у склад усіх гэтых страў уваходзяць арэхі, всякие такія вот раслінныя там прадукты, которые якраз вот актуальныя для тых людзей, хто сёння займаецца здаровым харчаваннем. Вельмі смачная цукерка, шляхетная да кавы, а робіцца вельмі проста. Мы берем 7 кислонечника очищенной, перетираем их у блендере, туды додаем вершковое масло, мед, крыху цинамона и формируем такой вот шарик и обваливаем. Можно у кокосе, можно у кунжутных. Ці адбудуцца ў ЗША яшчэ адныя дэбаты кандыдатаў на прэзідэнцтва? І ці зможа той факт, што Тэйлар Свіфт выказала падтрыманне Камалі Гэрыс, прыцягнуць маладых людзей на бок дэмакратычнай партыі? Пра гэта праз імгненне ў праграме «Белсат Зум» госць Віталя Бабіна, амерыканіст Антон Пянькоўскі. У аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Для вас працавала Анастасія Русецкая. Да сустрэчы.